Вось яшчэ одно месца, міма якога тут ужо нельга было прайсці, так проста праехаць. Вырашыў вам яго таксама паказаць. Это помнік на месцы вёскі Велле. Тут каля Клясціцаў ёсць возера Велле, і раней на яго беразе існавала маленькая вёска аднайменная Велле. А ў лютым 43-го года яе з усімі жыхарамі спалілі. 74 чалавекі спалілі жыўцом зімой 43-го. І больш гэтая вёска не адраджалася. Ёсць толькі вось гэты помнік, і вот тут такія яшчэ табліцы з імёнамі тых, хто загінуў. Такі мемарыял.